Ісус нам дае спакой, дай вучням сваім малім, Ісус, Ісус, моя песня і свої, піши полагай, всемогутний Господь, ім'я шукав, чого прагнула сумління, не руковала, шлях до неба показав. У ім'я Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэтую святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем падчас, якія былі прачытаны перад святой Імшой, аддаючы пад апеку святога Арханёла Міхала. Перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, дарагія сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Даніэля. У тыя дні Даніэль сказаў Навухаданосару: «Ты, кароль, бачыў, вось вялікі ідал, велізарны быў гэты ідал, у надзвычайным бляску стаяў насупраць цябе, і выгляд яго быў грозны. Галава гэтага ідала была з чыстага золата, грудзі яго і рукі са срэбра, жывот і бёдры з медзі, галені яго жалезныя, а ногі яго часткова з жалеза, часткова з гліны. Ты глядзеў, пакуль не адарваўся ад гары камень, хоць яго і не краналі рукі, і ударыў ідала ў жалезныя і гліняныя ногі яго, разбіўшы іх на кавалкі. Тады скрышыліся разам жалеза, гліна, медзь, срэбра і золата, і сталіся, як мякіна на летніх таках. І вецер панёс іх, і не засталося нават следу пасля іх, а камень, які разбіў ідала, стаў вялікай гарой і напоўніў усю зямлю. Такі быў сон, а цяпер мы растлумачым яго значэнне каралю. Ты кароль, кароль над каралямі, якому Бог нябёсаў даў валадарства, уладу і моц і славу, і ўсё, дзе б не жылі сыны чалавечыя, палявыя звяры і нябесныя птушкі, даў у рукі твае і паставіў цябе ўладаром над імі ўсімі. Ты — гэта залатая галава, пасля цябе паўстане іншае валадарства, ніжэйшае, чым тваё, потым іншае, трэцяе валадарства, што з медзі, якое будзе панаваць над усёй зямлёй, а чацвёртае валадарства будзе моцнае, як жалеза, бо як жалеза крышыць і разбівае ўсё, так і яно, як жалеза, скрышыць і разаб'е ўсё, а ступні і пальцы з гліны і часткова з жалеза, якія ты бачыў, азначаюць, што гэта будзе падзеленае валадарства, у якім застанецца пэўная моц жалеза, бо ты бачыў жалеза, змешанае з глейкай глінай, як пальцы ног часткова жалезныя, часткова гліняныя, так і валадарства будзе часткова моцным, а часткова крохкім. Жалеза, змешанае з глейкай глінай, якое ты бачыў, азначае, што яны змяшаюцца праз чалавечае насенне, але не зліюцца адно з адным, як нельга змяшаць жалеза з глінай. У дні панавання іхняга Бог нябёсаў установіць валадарства, якое не распадзецца навекі, і гэтае валадарства не будзе аддадзена іншаму народу. Яно скрышыць і знішчыць усе тыя валадарствы, а само будзе стаяць навекі, так як ты бачыў, што ад гары адарваўся камень, хоць яго і не краналі рукі, і скрышыў жалеза, медзь, і гліну, і срэбра, і золата. Вялікі Бог адкрыў каралю, што павінна адбыцца ў будучыні, а сон гэты праўдзівы, і яго тлумачэнне слушнае. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хваліце, хваліце і ўзвялічвайце Пана навекі. Хваліце і ўзвялічвайце Пана навекі. Благаслаўляйце Пана ўсе народы Ягоныя, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Няхай усе благаслаўляйце Пана, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Хваліце і ўзвялічвайце Пана навекі. Благаслаўляйце Пана, анёлы, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Благаслаўляйце Пана ўсе воды, што па-над небам, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Хваліце і ўзвялічвайце Пана навекі. Няхай усялякая моц благаслаўляе Пана, хваліць і ўзвялічвае Яго навекі. Хваліце і ўзвялічвайце Пана навекі. Алілуя, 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 алілуя. Будзь верны аж да смерці, кажа Пан, і я дам табе вянок жыцця. Алілуя, алілуя. Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе. У той час, калі некаторыя гаварылі пра святыню, што яна ўпрыгожана каштоўнымі камянямі і дарамі, Езус сказаў: «Прыйдуць дні, калі з таго, што вы тут бачыце, не застанецца каменя на камені, які не будзе павалены». І спыталіся ў яго настаўнікі, калі ж гэта станецца і што будзе знакам, калі гэта павінна адбыцца. Ён сказаў: «Глядзіце, каб вас не звялі, бо шмат хто прыйдзе пад імем маім, кажучы: „Гэта я, і наблізіўся час“. Не ідзіце за імі. Калі ж пачуеце пра войны і хваляванні, не палохайцеся, бо спачатку гэта павінна адбыцца, але канец не адразу». Тады сказаў ім: «Паўстане народ на народ і каралеўства на каралеўства. Будуць вялікія землятрусы, а месцамі голад і мор, і жахлівыя з'явы, і вялікія знакі з неба». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшняе Евангелле упрост гаворыць аб тым, каб чалавек звярнуў увагу на нешта большае і на нешта важнейшае. На пачатку святой Евангелія мы чуем, як некаторыя усхваляюць святыню, якая упрыгожана каштоўнымі камянямі і дарамі, якія перадусім захапляюцца тымі каштоўнасцямі, якія бачаць. Памятаю, і трошку мяне гэта нервавала не раз, але як у Польшчы так праходзіш, памятаю, праз Кракаў, калі вучыўся, праз стары рынак, і часамі нам хочацца памаліцца, зайсці спакойна, але, як памятаю, ніколі спакойна амаль не выходзіла. Ну, бо заўсёды у касцёлах так званыя экскурсіі, і заўсёды хадзілі і перашкаджалі. Это я часамі так папросту глядзеў на ўсё гэта і думаю так, сяджу перад Найсвяцейшым Сакрамантам і думаю: людзі, каб вы ўбачылі сапраўды, дзе ёсць каштоўнасць. Не ў гэтых вітражах, якія дзесьці там ёсць, не гэтым алтар Вітаствожа, які знаходзіцца ў Марыяцкай базыліцы, не тыя фрэскі, якія вельмі прыгожыя, не тыя арганы, але менавіта гэтым звычайным хлеб, якім укрыты Езус Хрыстус. І можа, сапраўды сёння Езус Хрыстус хоча нам сказаць, што гэта ўсё крухае, што ёсць матэрыяльнае. Усё, што вакол нас, гэта крухае, бо сапраўды прыйдзе якойсьці землятрус, прыйдзе яшчэ якаясьці знадвор'я, якаясьці попросту шторм якісьці чи бура, гэта ўсё можа знішчыць. Але адно, што мы павінны ведаць, адно, што трывае заўсёды, гэта Бог. І поэтому як жа вельмі варта пачуць сёння гэтыя словы, якія Езус гаворыць: «Гэта я». Падчас святой імшы за каждым разам чуем: «Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную». І поэтому няхай сапраўды кожны з нас давярае Пану Езусу, якога мы бачым штодзённа, якога прымаем у нашыя сэрцы. І няхай гэтая моц, якую мы атрымліваем ад Бога, кіруе нас, няхай дапамагае нам ісці да збаўлення. І няхай кожны з нас ведае, дзе самая найбольшая каштоўнасць. Гэта Езус Хрыстус, які заўсёды ёсць з намі, які заўсёды хоча нам дапамагчы. Праз пасрэдніцтва нашага Пана Езуса Хрыста узнясём супольныя малітвы да Бога Айца. Молімся за люд Божы, каб уважліва слухаў словы праўды і верна ішоў за вучэннем Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб сам Хрыстус быў для іх узнагародаю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў, каб, набываючы веды, не забываліся пра духоўнае жыццё і імкнуліся наследаваць прыклад святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і канаючых, каб праз сваіх анёлаў Бог суцешыў іх і падрыхтаваў да прыняцця Яго волі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем заступніцтву святога Арханёла Міхала. Молімся асабліва за Галіну з нагоды дня народзінаў, просячы Божага благаслаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы ўмелі ў нашым жыцці развіваць дары Духа Святога, якія мы атрымалі ў сакраментах хросту і бежмавання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Твой провід дапамагае нам ва ўсіх нашых справах. Учыні, каб дапамога, якую мы няспынна атрымліваем, наблізіла нас да Цябе і вучыла сапраўднай удзячнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 184. Ісу наш, свяці нас усім, миром наші душі Ісу наш, свяці нас усім, серці нас любові. Ісу наш, свяці нас усім, миром наші душі. Ісу наш, свяці нас усім, серці нас любові. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй, прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрца. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая ззяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаём пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешали смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, з нашымі святымі анёламі-ахоўнікамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Пане Божа, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Чатыры. Наш Бог нябесны, між жыве, Ён зробіць надзею і радасць дае, а гора сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, навекі дар. Наш Пан добры Божцы, прыблагаславі, Твая сіла ў сэрцы сваім, і моцным святом праводзіць наш Бог. Ісус разганяе надзеі свята. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд. Прамень верашне у пакут. Прощай человеку добро воссиять, у сердцах поверит, тугу обучать. Наш Пан прославленный, да нас юный день, несе супокой, суцяшаем людей. По свету зовление заполнился мы, и моцай сваёю ад злога укрый. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейша Гостыя, свяці нас на небе свята, Ты, Божа, моцы нас Божыя, Успамажы нас, дай сілу нам, адзіны Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, зашчыці мяне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы здалелі милости. На ўшанаванне хору Серафімаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Серафімаў запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага жывённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы хадзілі на послушным Табе. На ўшанаванне хору Хэрувімаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Хэрувімаў удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства. Твая, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору трона, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў улі, Пане, ў сэрцы нашы дух сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы есць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору панавання, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панавання, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы есць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Магуцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Магуцця дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Княстваў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Княстваў напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Марыя, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Арханёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, И отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Найслаўнейшы князю святы Міхале Арханёле, звергнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, вечны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцаю ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, На дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Суплікацыя. Святый Божа, святый моцны, святый несмяротны, змілуйся над намі. Святый Божа, святый моцны, святый несмяротны, змілуйся над намі. Святый Божа, святый моцны, святый несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару вайны заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы прыйшлі к Табе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамента. Сакрамента, у сваёй шчырасці, дасць здароўе нам, кожнаму запавет, што нам розум не тлумачыць, свята веры нясе. Богу вечнаму Тройцы, благаславенне хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Тарцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў найсвяцейшым сакраменце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Заўсёды пахвалёны, усімі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш явісны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш явісны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш явісны тэстамэнт. Заступнік святы наш Міхал,